Знайсці адказ на вечныя пытанні, пра што думаюць і мараць усе жанчыны, паспрабавалі артысты маладзёжнага тэатра эстрады. Па традыцыі да міжнароднага жаночага дня калектывам быў зладжаны вялікі канцэрт, які сёлета атрымаў назву «У дзяўчыны ў галаве». Пачула любімыя песні ў вялікай зале Палаца Рэспублікі і наша карэспандэнт Елізавета Лапіна. Кветкі, усмешкі і шмат сюрпрызаў чакала прадстаўніц прыгожай паловы чалавецтва падчас святочнай праграмы маладзёжнага тэатра эстрады. Кожны год калектыў прыдумвае новую тэматыку вечара. Вам любімыя, самы жаночы дзень, дзявочнік. Сёлета артысты вырашылі спазнаць унутраны свет дзяўчат і даведацца пра іх сапраўдныя думкі пра кар'еру, сям'ю і мужчын. «У девушки на уме» называется концертная программа. Никто из мужчин не знает, что у вас, дорогие девушки, на самом деле на уме, но мы попытаемся это разгадать. Концерт наполнен новыми песнями, много премьер, авторские замечательные аранжировки и многие песни, которые хорошо известны. Разом з прэм'ерамі Александра Сухарова, Ганны Блахавай канцэрт увабраў сябе і знаёмыя публіцы песні. Гэта паглядзеў у вочы ў выкананні Гюнеш, «Я за цябе памру» у аранжыроўцы Андрэя Коласава, а таксама падарунак ад бойс-бэнда «Харызма». Знакамітая песня «Хай усё будзе так, як ты захочаш» у новым гучанні. В каждом году он чем-то отличается. И в этом году, естественно, он стал еще лучше, еще насыщеннее. И зрители ожидают очень красочная программа. Самые известные песни, самые добрые, которые можно подпевать всем залом. Ну и наша задача – это задать правильное настроение. Не толькі музычныя, але і тэатралізаваныя сюрпрызы чакалі наведванні з Палаца Рэспублікі. Гэта перш за ўсё пра актыўнае ўзаемадзеянне вядучых адзін з адным і з гледачамі, што стварыла атмасферу незвычайнага канцэрта, а шматграннага спектакля. Мы специально продумали праздничное шоу таким образом, чтобы у нас были даже главные действующие лица и главная героиня, которая отражает всех наших женщин. Можно сказать, что это такой мини-спектакль, в котором каждый артист выполняет свою определенную роль. Но мужчины, безусловно, поздравляют женщин. У канцы вечара не толькі гледачы, але і самі артысты падрыхтавалі для жанчын падарункі і кветкі. Такі жэст і ўвага да кожнай дамы дакладна пакінулі добрае ўражанне ў публікі пра святочную праграму.